Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Творчасць і натхненне. Працэсы, здаецца, не падуладныя апісанню, а тым больш падпарадкаванню. Але не для нашай госці. У студыі Радыё Марыя паэтка, мастачка, мовазнаўца Кацярына Масе. Вітаем, Кацярына. Вітаю, Таццяна. Рады бачыць у нашай студыі. Дзякую вам за запрашэнне. Нагодай для нашай сустрэчы стала ваша новая кніга. Таму шчыра віншуем. Дзякую. Кніга мае назву «Плод дрэва тварэння». Кніга вельмі прыгожая. Яна адразу уражвае сваім мастацкім рашэннем. Чаму вось гэта адзінства візуальнага і тэкставага для вас настолькі важнае? Сапраўды, гэта быў свядомы крок, бо першапачаткова, калі ў мяне з'явілася канцэпцыя гэтай кнігі, яна з'явілася адразу такім цэласным выглядзе. Я убачыла яе як такі цэласны жывы арганізм, дзе візуальны складнік будзе непарыўна знітаваны з тэкстам. Мне было не вельмі цікава стварыць проста тэкст, хаця я б магла гэта зрабіць. Але я бачыла сваю кнігу, будучы менавіта як пэўную прастору, куды чытач можа паглыбіцца максімальна, як у некае поле вачыма, розумам, тыльна таксама, каб яму было прыемна з ёй узаемадзейнічаць. Я хацела стварыць мне такую прастору, якую можна проста паглыбіцца з галавой. І тут, напэўна, можна назваць некалькі аспектаў важных. Па-першае, я даўно марыла пра тое, каб звярстаць уласнаручна кнігу. Я вельмі люблю графічны дызайн і даволі доўга ішла да гэтага. У мяне былі спробы ствараць ілюстрацыі да сваіх кніг, але гэта былі проста ілюстрацыі. Пра тое, каб стварыць вёрстку, макет з пачатку да канца, гаворкі не ішло. Вось і нарэшце я падышла да таго моманту, калі я ўжо адчула ў сабе сілы, адчула сябе дастаткова, я могу сказаць, можа быць, некампетэнтна, але ўжо гатовую ў пэўным сэнсе да таго, каб гэта здзейсніць. І я не магла сабе адмовіць у гэтым, тому што, як я сказала, гэта была маё такое даўняе жаданне. Вось. І па-другое, мне падаецца, што у гэтым выпадку візуальны складнік, візуальная частка ўжо адразу настройвае чытача на больш такое уважлівае, спакойнае, медытацыйнае ўзаемадзеянне з тэкстамі, спрыяе пэўнаму правільнаму такому настрою, стану. Гэтыя выявы не нясуць некай такой глыбокай сюжэтнай нагрузкі, але яны створаны менавіта як такі эстэтычны, як такая эстэтычная прэлюдыя да таго, каб ужо пачаць больш глыбока працаваць з тэкстамі, бо, як вядома, візуальны канал працуе вельмі моцна, яшчэ да сэнсу трэба дакапацца, а візуал адразу ўключае ў працэс, і мне здаецца, што гэта вельмі эфектыўна, у тым ліку з пункту гледжання такога знаямлення ўжо са зместам. І так, мне хацелася, каб гэта была такое поле натхнення, дзе ўсё на сваіх месцах, і прыгожыя ілюстрацыі, і тэкст, і каб яна была тактыльна, вельмі такой асаблівай, прыемнай. І так, нягледзячы на тое, што гэта спачатку была, гэта кніга не задумвалася як камерцыйная гісторыя, я ведала, што кошт будзе высокі, але гэта была такая мара, якой я не магла здрадзіць, стварыць мне такую кнігу. Сапраўды, калі пачынаеш чытаць тэкст, а тэкст пра творчасць і мастацкае рашэнне натхняе вельмі на творчы працэс. Але для каго гэта кніга? Для чалавека, які ўжо ў творчым працэсе, але мае нейкія сумневы, альбо для чалавека, які кажа, творчасць гэта не для мяне? Наогул ніякіх абмежаванняў у плане аўдыторыі гэта кніга не мае. Яна прызначана і адрасавана ўсім, хто, ў прынцыпе,
хто ў прынцыпе не абыякавы да тэмы творчасці. Вы згадалі выпадак, калі чалавек хутчэй наадварот нават можа быць адрынае нейкія такія тэмы, ну тут ужо напэўна так, магчыма ён да гэтай кнігі можа не дайсці, але раптам просто зноў жа пабачыць вокладку і штосьці яго прывабіць, прыцягне, і ён зменіць сваё меркаванне. Калі так, то я буду шчаслівая. Але ўвогуле, як я сказала, кніга для ўсіх, хто у прынцыпе я б сказала нават так. Мне падаецца, што энергія творчасці, яна абсалютна усюдыісная, ўсё пранікальная. Чым бы мы не займаліся, так ці інакш творчы складнік прысутнічае ў любым працэсе. І гэта кніга не толькі для мастакоў, або для філосафаў, або для мастацтвазнаўцаў, а ў прынцыпе для любога чалавека, для каго гэта мае сэнс. У прынцыпе, вось нейкі творчы працэс такі і ў максімальна глобальным сэнсе, і ў больш такім спецыфічным. Гэта не абавязкова маюць быць мастакі або нейкія мысляры. Любы чалавек, якога, у прынцыпе, прыцягвае гэта тэма, якому цікава павывучаць сябе, падаследаваць сябе як творцу ў максімальна шырокім сэнсе. Вы кажаце пра тое, што кожны чалавек у сваім жыцці штосьці стварае. Альбо на кухні робіць прыгожы абед, альбо малюе нейкую карціну. Так? І той, все мы творцы, все мы у творчым працэсе. Але кожны чалавек мае нейкі свой дар. Так? Вось як яго распазнаць і як вы асабіста адкрывалі для сябе свае таленты? Глыбокая і шматгранная тэма. Я думаю, што вы пагодзіцеся тым, што гэты працэс пачынаецца яшчэ ў дзяцінстве, калі маленькае дзіця вось толькі ўвогуле пачынае знаёміцца з сусветам, нешта разумець пра сябе, і тут вялікую ролю адыгрывае рэакцыя бацькоў, наколькі яны дазволяць гэтаму працэсу адбывацца натуральным чынам, ці будуць уважлівымі да нейкіх праяваў, ці не будуць замінаць, ці будуць падтрымліваць. Бо мне падаецца, што вось гэтыя першыя такія іскрынкі нейкіх схільнасцяў, талентаў з'яўляюцца амаль адразу. Вядома ж, бываюць розныя выпадкі, у кагосьці гэты дар, ягоная місія можа быць больш прыхаваная, у кагосьці адразу ўсё на відавоку. Але ў цэлым вельмі важна не парушыць гэты тонкі працэс ад пачатку, яго берагчы, ахоўваць. На жаль, часам бывае так, што дзесьці вось момант упушчаны чалавек не меў магчымасці у самым такім гэты перыяд максімальна далікатны, у перыяд дзяцінства стаць на гэты шлях пазнання сябе, тады яму даводзіцца ўжо ў дарослым узросце распакоўваць гэтую веду. Але так ці інакш да гэтага абавязкова трэба прыйсці, нават калі не атрымалася калісьці. Няважна, чым чалавек займаецца, можа быць, у яго ўжо ёсць там нейкая праца, нейкая дзейнасць, штосьці, дзякуючы чаму ён зарабляе грошы, але калі ён раптам адчуў вось гэта нейкі такі ўнутраны імпульс зноў сябе адкрыць, то абавязкова трэба ісці за ім і адкрываць сябе, хоць там, не ведаю, няхай гэта будзе нейкая там маленькая частка жыцця, але яна мае быць, бо гэта наша крыніца, якая жывіць нас, дае нам сілы. Вось, і вы спыталі, у прынцыпе, як распазнаць нейкі таленты. Проста трэба назіраць за сабой, быць уважлівым да сябе, што мне падабаецца, што мяне прываблівае, што ўнутры адгукаецца нейкім цяплом. Гэта, зноў жа, такі вельмі тонка адладжаны механізм, калі дзесьці ён быў пашкоджаны, то будзе цяжэй. Вось, і далі, каб ад пачатку ўсё натуральным чынам адбывалася. Вось, як я і сказала, нават калі дзесьці былі дзікія паломкі, ўсё роўна гэта можна аднавіць, і трэба проста быць уважлівым да сябе, зазіраць углыб сябе, задаваць сабе пытанні,
бо гэта не абавязкова мае быць нешта грандыёзнае. У кожнага чалавека ёсць пакліканне, можа быць, яно будзе, ну так бы мовіць, можа быць, хтосьці назаве яго простым, такім больш побытавым, гэта абсалютна не важна, яно такое ж па сваёй важнасці, як любое іншае прызначэнне. Вось, таму трэба проста быць у кантакце з сабой, калі ён страчаны, старацца яго вярнуць. Вось. У сваёй кнізе нават пішаце пра тое, што кожны чалавек, ён стварае унутры сябе храм. Так? Такія словы узвышаныя, але вельмі трапныя, і заклікаеце да таго, каб часцей зазіраць унутры гэтага храма. Ці значыць гэта, што трэба зразумець сябе і палюбіць сябе? Так, безумоўна, мне ўвогуле здаецца, што жаданне спазнаць сябе, зразумець, хто ты, у чым тваё прызначэнне, твая місія, гэта ўжо акт любві да сябе, і не толькі, гэта таксама акт любві да іншых людзей, да сусвету, таму што калі ты хочаш нешта падарыць сусвету і іншым людзям, ты задумваешся, што я магу зрабіць, што я зраблю найлепш, у чым я буду найбольш прадуктыўным, найбольш шчырым. Таму гэта такі, так, гэта проста такі вялікі акт любві ў дачыне да ўсіх, у тым ліку да сябе. Ёсць такі стэрэатып у дачыненні да творчых людзей, да мастакоў, да пісьменнікаў, што яны сядзяць, глядзяць на блокі і чакаюць, калі да іх прыйдзе натхненне. Но вы ламаеце гэты стэрэатып і пішаце пра тое, што ў творчасці важны таксама самаарганізацыя, самадысцыпліна, як гэта ўзаемазвязана. Самадысцыпліна, натхненне, калі адбываюцца цуды ў творчасці. Так, гэта важная тэма. Насамрэч, я далёка не першая, хто закранае гэту тэму ў такім зрэзе. Многія вядомыя творцы рабілі ўжо гэта да мяне, і насамрэч гэта пытанне ўздымаецца даволі часта, але нягледзячы на гэта, я ведаю, што ўсё роўна многія творцы сутыкаюцца вось з такой, трапляюць у гэту пастку ілюзіі натхнення. Што я маю на ўвазе? Для мяне творчасць, і, в прынцыпе, на гэтым пабудавана канцэпцыя, на гэтым пабудаваны змест кнігі. Творчасць – гэта, з аднаго боку, метадалогія, сістэма, з другога боку, цуд, метафізіка, некая містэрія. І трэба разумець, вось, што да чаго і ў які момант, у якім месцы. Вось, таму што, так, як вы сказалі, я даўно адмовілася ад ідэі чакаць натхнення. Мне здаецца, я, ў прынцыпе, ніколі я не прытрымлівалася, і калі ў мяне нават запытваліся, вось як прыходзіць натхненне, там, што адбываецца, я адказвала, што ў мяне не бывае натхнення. Я, ў прынцыпе, ну так, неяк не магла для сябе яго намацаць вось у тым сэнсе, якім звычайна маецца на ўвазе, бо мне проста было жаданне, хутчэй, жаданне нейкі імпульс, вось, нешта ствараць. А я, хутчэй, мною заўсёды кіравала штосьці, што я называю волі да творчасці. Натхненне, безумоўна, таксама прысутнічае, вось гэта такі некая іскра, гэта вось цяпло ўнутры, але гэта такія нестабільныя рэчы. То бок наша задача як творцаў навучыцца зноў жа знаёмячыся з сабой, са сваімі нейкімі звычкамі, заканамернасцямі уласнай псіхікі, вбудоўваць свой творчы працэс так, каб ствараць пэўныя умовы, у якіх можа адбыцца вось гэты самы цуд творчасці. Калі для чалавека творчасць гэта проста, ну, штосьці, што можа быць, чаго можа не быць, вось яго нешта там, ветрык падзьму, вось яму захацелася, ён сеў, там нешта парабіў, гэта адно. Для яго так пытанне востра гэта не стаіць. Калі для чалавека гэта сапраўды некая сур'ёзная рэч, штосьці, чаму ён прысвячае сваё жыццё, тут ужо, вядома ж, такі фармат не працуе.
задача ў тым, каб навучыцца настройваць сябе, каб выпрацаваць нейкія для сябе асаблівыя інструменты, вучыцца дамаўляцца з сабой, садзіцца і проста пачынаць. То бок мы не ствараем натхненне, мы яго не чакаем, мы проста сябе пэўным чынам настройваем на прадуктыўны працэс, ствараем умовы настолькі, наколькі вось мы можам, і потым ужо ў гэтых умовах, якія мы стварылі, можа адбыцца нейкі цуд. Ніхто не дае гаранты, што ён адбудзецца, і мы за яго не адказваем. Мы адказваем толькі за свае дзеянні нейкія. Часам яны даволі такія тэхнічныя, прыземленыя. У мяне ў 90% выпадку натхнення не бывае. Вось, яно прыходзіць ужо ў працэсе. То бок глобальна натхненне ёсць вось па жыцці, хочацца, вось ёсць ідэя, ёсць нейкі пасыл, які я хачу несці ў свет, ёсць адчуванне, што гэта маё, я хачу гэта рабіць, але вось канкрэтна, калі падыходзіць момант садзіцца за працу, у мяне часцей за ўсё. Мяне апановвае лянота, пракрастынацыя, як кожнага чалавека. Вось. Таму я ўжо прызвычаілася, я з сабой не гандлююся, я проста ведаю, што мне трэба пачаць, і ўсё, і запусціць гэты працэс. І натхненне прыйдзе, і цуд адбудзецца, калі яму наканавана адбыцца. Вось, мы робім даволі такія празаічныя рэчы для таго, каб ужо потым паэзія пачала унутры гэтай празаічнай схемы пачала адбывацца нейкая паэзія. Вось, так я гляджу на працэс узаемадзеяння з натхненнем уже даўно. Мне здаецца, вы сваім тэкстам крыху разбураеце вось гэтую рамантызацыю творчага працэса, творчага чалавека, такога выключнага, такога асаблівага, такога значнага. Мне падаецца, што адно аднаму зусім не супярэчыць. Дарэчы, я б не сказала, што я б не характарызавала творцаў як выключных, таму што кожны чалавек выключны па-свойму, яны іншыя, так, яны іншыя. Можа быць, у чымсьці у іх, як кажуць, больш там тонкая душэўная арганізацыя, псіхічная арганізацыя, яны могуць улоўліваць штосьці, што недаступнае іншым людзям, але проста гэта іхная спецыялізацыя. Вось. І ў сваю чаргу яны не могуць рабіць чагосьці, што могуць робіць іншыя людзі, у якіх іншая місія і іншыя схільнасці. Вось, таму так, яны іншыя, сапраўды, я так думаю, але гэта не значыць, што выключныя. Вось, у іх сваё месца, свая роля. І наконт рамантызацыі, мне здаецца, што калі мы рамантызуем штосьці, мы нібы з чагосьці звычайнага намагаемся зляпіць штосьці незвычайна, паказаць у такім святле, прыхарошваем, паказваем у нейкім больш выгадным асвятленні. Мне падаецца, што наадварот, калі мы размаўляем пра творчы працэс, як бы мы прыгожа яго не апісвалі, мы ўсё роўна спрашчаем, таму што для мяне творчы працэс настолькі надзвычайны і чароўны у сваёй існасці, што мне здаецца, што ніякіх словаў свету не хопіць, каб яго вытлумачыць. Таму тут, мабыць, наадварот, не рамантызацыя, калі мы пачынаем пра гэта размаўляць, гэта нібы наадварот некае нават спрашчэнне, таму што ахапіць гэтага ўглыб і ўшыр проста немагчыма. Вось. І, дарэчы, тая ж дысцыпліна, мне здаецца, ніяк з гэтым фактам не ўступае ў супярэчнасць, таму што, як я і сказала, ёсць месца для дысцыпліны і некай сістэмы, некай тэхналогіі творчай, а ёсць месца для цуду. І яны супрацоўнічаюць. Вось. То бок, калі мы проста будзем чакаць цуду, то не ведаю, з чым гэта параўнаць.
Ну, як я і сказала, так, калі мы робім штосьці важнае, мы мусім сябе да гэтага падрыхтаваць. Гэта пэўная тэхналогія, вось, таму што ну, просто так нічога не адбываецца. Мусім сунастроіцца з нейкімі гэтымі вось вібрацыямі, з гэтай плынню, каб яна ўжо магла ў нас увайсці, штосьці пажаць рабіць. Таму гэта такія ўзаемадапаўняльныя рэчы, і якія не робяць працэс нейкім менш чароўным, менш сакральным, менш рамантычным. Яны якраз наадварот яго ўзмацняюць. Яшчэ такі важны аспект, на які я звярнула ўвагу, гэта важнасць прыгажосці ў жыцці. І чалавек мусіць ствараць сам гэтую прыгажосць вакол сябе і імкнуцца да прыгожага. Што такое прыгажосць у нашым шэрым штодзённым жыцці, дзе яе шукаць? Тая рэчаіснасць, якую мы існуем, досыць такая неаднародная па сваім змесце. Ёсць рэчы, непрыгожыя пачварныя рэчы суіснуюць з вельмі ўзнёслымі і прыгожымі. Наша задача, напэўна, ў тым, каб старацца абстрагавацца ад непрыгожага і імкнуцца да нечага светлага і ўзвышанага. А гэтага насамрэч дастаткова, калі проста быць больш уважлівымі, больш настроенымі з гэтым, то гэта не такая ўжо праблема. Вось. Ну, гэта, у прынцыпе, вельмі шырокая тэма. Бо сама прыгажосць вельмі шматгранная. То бок, гэта і прыгажосць прыроды, прыгажосць чалавека, і прыгажосць душы чалавека, і адносін паміж людзьмі, прыгажосць мастацтва, прыгажосць нейкіх станаў. Усё гэта розныя такія грані, праявы прыгажосці. Для мяне я доўга для сябе дамагалася сфармуляваць, у прынцыпе, паняцце прыгажосці, як я гэта бачу. Для мяне ўсё ж такі прыгажосць гэта пра некую упарадкаванасць, пра гармонію, у сэнсе таго, што у сэнсе супрацьлегласці некай энтрапіі. Таму што мы цяпер можам сустракаць вельмі розныя погляды на паняцце, на існасць прыгажосці. Для мяне ўсё ж такі гэта пра парадак, пра некую структураванасць, пра тое, што можа нас гарманізаваць і таксама ўзмацняць нашу ўнутраную структуру. Вось. Таму мне такое досыць кансерватыўнае класічнае бачанне гэтай тэмы. І для мяне прыгажосць гэта абавязкова заўсёды штосьці адухоўленае. Таму што так, мы можам мець некі, мы можам казаць пра нейкі такі матэматычны, так бы мовіць, складнік, пра некую такую упарадкаванасць, пра імкненне да структуры, але ў гэтым яшчэ павінна мусіць прысутнічаць гэта, калі мы, напрыклад, уласнаручна ствараем нешта прыгожае, у гэтым ўсё ж такі, я лічу, павінна прысутнічаць імкненне да чагосьці вышэйшага, кантакт з чымсьці вышэйшым, таму што тады гэта структура, гэты парадак, які мы ствараем, ажывае. Вось. Без гэтага гэта проста будзе, ну, такая як бы матэматыка. Таму што нават калі мы возьмем прыроду, так, там мы бачым там усю гэтую матэматыку, гэтыя прапорцыі, але яна ў той жа час адухоўленая. Мы адчуваем, што яна жывая, што яна не проста такой сама па сабе. Там вось ёсць гэты нейкі такі... Мы адчуваем у гэтым некую першакарыніцу. І ў тым, што мы ствараем як творцы, як мастакі уласнаручна, таксама мусіць прысутнічаць гэта некая іскра, гэта такі... гэта адухоўленасць. Вось. І трэці складнік, у якасці трэцяга складніку я б назвала наш унікальны досвед. То бок, калі вось нам паспрабаваць гэта звесці да нейкай формулы, зразумела, што буду спрашчаць, ну, я вось паспрабую гэта раскласці. Вось, па-першае, гэта імкненне да парадку, да структуры, па-другое, гэта адухоўленасць, і трэцяе, гэта наш унікальны досвед. То, як мы асабіста глядзім на свет. Таму што мы ўсе вельмі па-рознаму гэта робім, і як няма
аднолькавай пары сняжынак там ці аднолькавых адбіткаў пальца, гэта таксама няма аднолькавага бачання, аднолькавага досведу. І гэта штосьці мы разумеем, вось мы глядзім на свет, яго вывучаем, штосьці мы разумеем, штосьці мы вось у нас з'яўляецца нейкі інсайты, нейкі празрэнні, наш вось гэты унікальны такі жывы погляд. І гэта трэці такі кампанент, які мы мусім прыўносіць у тое, што мы ствараем. Каб гэта было прыгожа, яно мусіць мець вось наш гэты жывы подых, наш адбітак нашай душы. Вось. І тады гэта будзе цікава, гэта будзе жыва, і гэта будзе таксама даваць правільны арыенцір і мець і несці ў сабе вось гэты самы такі натхняльны і гарманізавальны патэнцыял для любога чалавека. Вось, мне здаецца, што можна было б так гэта сфармуляваць. Ці можаце прывесці прыклад нейкіх такіх узрушэнняў, якія адбываліся і якія ўплывалі на ваше натхненне? Ну так, я б магла, напэўна, пацягнуць папярэдні тэзіс. Мне падаецца, што якраз адным з такіх наймацнейшых узрушэнняў быў момант, калі я зразумела, пра што сапраўды мусіць быць мая творчасць і з чаго яна мусіць вынікаць. Таму што я прыкладна я, у прынцыпе, з дзяцінства займалася маляваннем, гадоў за 11-12 я пачала пісаць, але гэта былі нейкія такія несвядомыя працэсы, проста хутчэй нейкі творчы мастацкі эксперымент. І потым я, можа быць, ужо падсвядома пачала падыходзіць да той, можа быць, да таго пасылу той місіі сваёй творчасці, у рэчышчы якой я мушу працаваць, але я гэтага яшчэ не разумела. Дзесьці былі такія подступы паўсвядомыя, яны пачалі ўжо як такія парасткі прабівацца скрозь увесь мой творчы працэс, но я яшчэ гэта, так бы мовіць, гэта не ўсплывала. У маёй свядомасці гэта не ўсплывала ў пэўнай меры, я гэтага не ўсведамляла, што павінна быць. І, мабыць, у нейкі момант гэтаму папярэднічала пэўная трансфармацыя ў маім жыцці. Я зразумела, што, пра што гэта ўсё насамрэч, што гэта не проста нейкі гульні ў словы, не проста нейкія камбінацыі чагосьці, нейкіх элементаў, з якіх мы нібы атрымліваем мастацкі твор, што мая творчасць сапраўды мае быць адухоўленай і што я хачу праз сваю творчасць, я хачу сама імкнуцца, цягнуцца да чагосьці вышэйшага і хачу дапамагчы іншым гэта рабіць. Вось, я сябе тут не бяруся абсалютна называць нейкім правадніком, хутчэй я сама іду гэтым шляхам і запрашаю іншых таксама ісці разам са мной поруч. Вось, і калі я зразумела, што гэта вось сапраўды тое, вакол чаго ўсё круцілася, да чаго я так доўга ішла, чаго не магла ўсвядоміць, мая творчасць нібы займела нейкі сапраўдны падмурак, нейкі стрыжань. І вось я тады сапраўды адчула і ў поўнай меры, якім мусіць быць і мой стыль, і што я хачу трансляваць, калі ось прыйшло гэта ўсведамленне. З'явілася такая духоўная аснова. Так, сапраўды. Мы часта чуем, што для творчага чалавека неабходна свабода. Што ёсць свабода ў творчасці? Для мяне асабіста бадай свабода гэта следаваць свайму ўнутранаму голасу бескампрамісна. Пад унутраным голасам я маю на ўвазе не проста нейкія хуткаплынныя імпульсы, а так, тое, што ляжыць у аснове майго творчага жыцця. Пра што мы ўжо таксама трошкі пачалі гаварыць, гэтаму некаму арыенціру вышэйшаму. Таму што заўсёды мы сутыкаемся з вялікай колькасцю розных уплываў, розных уражанняў, і мы мусім быць вельмі пільнымі
у тым, што упускаць у сваю прастору, чаго не упускаць. Мы можам з чымсьці знаёміцца, цікавіцца, але вось захоўваць гэты свой унутраны голас, гэты унутраны арыенцір, вось той самы у чысціні, гэта вельмі складана, але гэта надзвычай важна. Для чысціні, шчырасці, сапраўднасці нашага творчага жыцця, нашага творчага працэсу. Вось, і мне таксама спатрэбіўся пэўны час, каб навучыцца гэтаму вучыцца. Вось, я дагэтуль у працэсе, вось, мы таксама, нават у кантэксце гэтай кнігі, вы запыталі ў самым пачатку, чаму як я адважылася на гэта, нягледзячы на тое, што гэта будзе не вельмі выгадна, што гэта будзе дорага, што гэта, можа быць, не будзе зразумелым. Менавіта таму, што для мяне ў гэтым праяўлялася моя творчая свабода. Я зразумела, што так, трэба заўсёды ў кожным сваім кроку, у творчасці ў кожным кроку трэба для сябе намацваць нейкую ісціну. Можа быць, яна вось маленькая для нейкай канкрэтнай сітуацыі, але мы гэтую ісціну мусім для сябе адшукаць і сфармуляваць. Для мяне на той момант ісціна была ў тым, каб стварыць менавіта такі твор у такім выглядзе, у такім фармаце. І для мяне было вельмі важна не адрачыся. І мне здаецца, што я б магла гэта распаўсюдзіць абсалютна на любы праект, на любую некую творчую задачу. Як у дробязях, так і глобальна мы мусім вось заўсёды звяртацца да сябе, усё суадносіць, сувымяраць з гэтым арыенцірам, з гэтай асновай, на якой ўсё трымаецца. Таму што калі мы пачнём занадта шмат фактараў прыцягваць, мы проста заблытаемся, і з гэтай сваёй першакрыніцай сакральнай мы можам страціць увогуле сувязь. Вось, таму важна яе аберагаць ад якіх заўгодна вось нейкіх лішніх уплываў. Гэта не значыць, што, напрыклад, калі ёсць нейкія тренды, нейкая мода, мы не мусім гэта адкідваць проста адразу. Вось, калі гэта адгукаецца, калі мы адчуваем, што нам цікава з гэтым працаваць, што гэта сугучна з нашым унутраным светам, з нашым бачаннем, варта гэта прымаць. А там ужо паглядзім, гэта прыжывецца ці не. Галоўнае быць шчырым з сабой і не баяцца думак про тое, што нешта там складана, няправільна, там, не змагу, не атрымаецца, там, не зразумеюць. Вось гэта ўсё ўвогуле трэба адкідваць адразу. І заўсёды старацца цэліцца настолькі высока, наколькі можаш. Ужо атрымаецца ці не атрымаецца, гэта іншае пытанне, но варта старацца і вось трымаць сувязь са сваёй першакрыніцай. Вось для мяне ў гэтым свабода. Ну вот вы сказалі такую фразу «цэліцца высока, наколькі магчыма». Звычайна адбываецца так. Пісьменнік піша тэкст, аддае ў выдавецтва і бывае нават не ведае, хто будзе мастаком. І мастацкае рашэнне для свайго тэкста бачыць ужо, калі кніга надрукавана. То вы пракантралявалі тут усё. Тэкст, мастацкае рашэнне. Ці былі вы ў выніку задаволены, калі ўжо атрымалі ваш праект? Магу сказаць, што ў цэлым так. Бо на самой справе было вельмі шмат страхаў, вельмі шмат сумневаў. Я рабіла гэта ўпершыню сама ад пачатку да канца, і я дзесьці мне прарываўся сіндром самазванца. Дзесьці мне здавалася, што я ўвогуле не пацягну, што на кампутары гэта адно, а ў рэчыснасці будзе зусім іншае.
вядома ж, момант неадпаведнасці заўсёды прысутнічае. Гэта нейкі такі пэўная пагрэшнасць, гэта нармальна. Я думаю, што увогуле мы будзем шукаць ва ўсім свеце, ніколі не знойдзем творчага чалавека ці каго заўгодна, хто, в прынцыпе, рэалізоўвае нейкую ідэю, хто б сказаў, што так, гэта на 100% здзейснілася ў такім выглядзе, якім я гэта задумаў. Заўсёды памешваюць гэтым нашым такім тонкім больш уяўленнем і тым, што мы атрымліваем у выніку, будзе некае адрозненне. І гэта добра, гэта нармальна, гэта проста нейкі такі законы нашага жыцця, нашай рэчаіснасці. І вядома, што ў гэтай кнізе таксама я ўжо звярнула ўвагу на нейкія моманты, якія мяне не зусім задавальняюць, што я улічу, магчыма, будучыні. Але ў цэлым я задаволена, бо ў гэтую працу было ўкладзена вельмі шмат высілкаў, часу, момантамі нерваў, было шмат стрэсу, таму, мне здаецца, я зрабіла сябе максімум, і ў цэлым у цэлым гэта ўсё сябе апраўдала. Безумоўна, нейкія нюансы ёсць, і гэта проста будзе мне нагода яшчэ павучыцца, і далей выправіць памылкі, зрабіць новыя. А цяпер пытанне пра тэкст. Мы чытаем плод, дрэва, тварэння, метадалогія і метафізіка творчасці. Тут ужо адразу тэрміналогія, навуковая. Ваш тэкст вы ўспрымаеце як навуковы, як літаратурны, і што ў ім больш? Філасофскіх разважанняў альбо псіхалагічнага апісання творчага працэса? Пытанне жанравага вызначэння ў гэтым выпадку вельмі складанае, таму што я сама для сябе нават не магу канчаткова сфармуляваць, што гэта такое ўсё ж такі, бо нават калі я кудысьці дзесьці гэту кнігу паказваю, там камусьці прапановую, адразу пытанне, што гэта? Я нават не заўсёды магу гэта правільна сфармуляваць. Я звычайна кажу, што гэта эсэ, і фармальна так і ёсць, але для сябе я гэты жанр вызначаю як навукова-медытацыйны. Здавалася б, што тут агульнага. Для мяне, у прынцыпе, гэта вельмі такая працоўная камбінацыя. Я яшчэ нават калі у магістратуры вучылася, там пісала магістарскую дысертацыю, я ўжо скажу па сакрэце, звярталася да такога метаду, калі я дзесьці не знаходзіла адказу там у літаратуры навуковай ці нешта мне было незразумела, я заўсёды звярталася ўглыб сябе. У мяне, правда, тэма была такая, таксама звязаная з паэтычным тэкстам, тым не менш, мне трэба было гэта ўсё навукова асэнсаваць, але некаторыя ідэі я проста, да іх прыходзіла праз нейкі такі, праз унутраны дыалог, напэўна, праз самааналіз, бо я сама як мастак, як паэтка магу на сабе, так бы мовіць, ставіць эксперыменты, праводзіць нейкія даследаванні. Я проста старалася у сябе зазірнуць, зразумець, як гэта працуе ў маёй галаве, каб потым гэта апісаць. І тут, у прынцыпе, схема была падобная. То бок, паколькі мы кажам пра творчага, у цэнтры увагі ў гэтай кнізе творчая асоба, свядомасць творчага чалавека, ягоная душа, то я найперш намагалася пра сябе гэта ўсё на сабе ўсё гэта назіраць, пра сябе ўсё гэта пацвяціць у сабе ўсе гэтыя працэсы, якія мяне цікавілі. Вядома, што тут увогуле сабраны мой досвед вывучэння тэмы творчасці за многія гады, і мая ўласная практыка, і літаратура, і навуковая, і духоўная, і філасофская, і па псіхалогіі. Шмат было гэтага моманту менавіта інтраспекцыі, калі я проста як у сабе б нейкі пражэктар уключала ці мікраскоп ставіла і намагалася зразумець, што там у мяне ў галаве адбываецца, як у творчага чалавека, як я мыслю, што мне перашкаджае, як я магу сабе дапамагчы, як там усё гэта працуе, гэта ўсе шасцярэнькі, вінцікі. І
Таму, але гэта такі працэс вельмі медытацыйны сапраўды, тому што ты паглыбляешся ў сябе, ты сонастройваешся з сабой, падарожнічаеш унутры сябе, а потым намагаешся гэта неяк лагічна ўсё паслядоўна навукова, можа быць, нават выкласці. Таму я назвала гэты метад навукова-медытацыйным, таму што ён сабе спалучае тое і другое. Вось. Вы творчая асоба, апісваеце творчы працэс, стараецеся зразумець, што адбываецца ўнутры, і вы мовазнаўца. Ці ствараліся для апісання гэтага творчага працэса якія-небудзь новыя тэрміны? Гэта цудоўнае пытанне. На самой справе гэтая тэма для мяне была вельмі актуальнай некалькі гадоў таму, калі у мяне быў такі новы віток у развіцці маёй паэтычнай творчасці. Я знаёмілася з новымі людзьмі, таксама мовазнаўцамі, паэтамі, і я якраз у мяне быў перыяд, калі я асвойвала словатворчасць. І гэта было менавіта ў кантэксце паэзіі, паэтычнага мастацтва. І, ў прынцыпе, спробы былі часта даволі удалымі, і ў мяне было шмат натхнення, ў прынцыпе, вакол гэтай тэмы. Паступова я не магу сказаць, што яна абсалютна сябе не вычарпала, мне, магчыма, хацелася да гэтага вярнуцца, ну, вось неяк пакуль што яна дайшла на другі план, і канкрэтна ў гэтай кнізе я больш засяроджвалася на хутчэй пошуку правільных камбінацый ўжо існых словаў, чым на стварэнне ўласных, але тут ёсць адно выключэнне. Для мяне, ў прынцыпе, ў кантэксце гэтай кнігі і, ў прынцыпе, у кантэксце моей жыццёвай і творчай філасофіі вельмі важным для мяне ёсць слова «дзерзнавенне». Вось на рускай мове яно так гучыць. І я, калі пісала гэту кнігу, я разумела, што мне трэба беларускамоўны аналаг знайсці. Я ведала, што не той, каб якое не існуе, ён ёсць. Звычайна, у тых жа рэлігійных тэкстах гэты тэрмін перакладаецца як адвага. Але мне падаецца, ён мне падаваўся недастаткова ёмістым. Трэба ўсё ж такі слова дзерзнавенне змяшчаю сабе нашмат больш нейкіх сэнсаў, чым проста адвага. Ну, адвага гэта нібы, ну, адвага, і нічога больш. Дзерзнавенне тут шмат больш нейкіх пластоў сэнсавых. Яно нашмат такое больш глыбокае і ёмістае. Я кансультавалася таксама з мовазнаўцамі, не магла знайсці вось правільны адпаведнік, тому што для мяне гэта слово было вельмі важным. І з рэдактаркай таксама мы круцілі, і там неяк фармулёўкі шукалі, намагаліся перафразаваць, і ўсё ніяк. І вось дзесьці так давялося проста ісці шляхам такім апісальным, выкарыстоўваць такія канструкцыі, якія раскрываюць сэнс гэтага слова на беларускай мове. А потым я звярнулася якраз да свайго знаёмага паэта Ігара Кулікова, цудоўнага перакладчыка санскрыту, у прыватнасці, у якога сапраўды вельмі глыбокія пазнанні, в прынцыпе, у мове. І я разумела, што вось ён мне павінен дакладна дапамагчы, таму што ён вось якраз таксама ў тэме словатворчасці вельмі моцны, і ён сапраўды мне дапамог. Ён прапанаваў мне нават некалькі варыянтаў. Мне вельмі спадабалася слова «дабожнасць». Яно, вядома ж, не ёсць зусім абсалютным адпаведнікам слова дзерзнавенне, яно іншае, але, можа быць, яно трошкі нават іншую грань падсвечвае гэтага паняцця. Вось, але яно мне вельмі спадабалася, я зразумела, што я абавязкова яго ўключу тэкст, таму што яно сапраўды адлюстроўвае гэта такое адвагу імкнуцца да чагосьці, дзе спалучаюцца і пакорлівасць, і некая, можа быць, дзёрзкасць у добрым сэнсе. Вось, я гэта слова ўзяла, і гэта я нават пазначыла, што вось ён аўтар гэтага слова, за што яму вельмі удзячная. Вось такая гісторыя аднаго слова. Цудоўная гісторыя. Кацярына, мы пачыналі з таго, што ёсць стэрэатып, што творчыя людзі асаблівыя. Но тое, што сёння вы да нас прыйшлі
І тая гутарка для мяне толькі пацвердзілі гэты стэрэатып, бо вы сапраўды асаблівая, незвычайная, яркая, глыбокая. Дзякуй вам вялікі, і мы толькі зычым вам радасці ад творчага працэса і ад выніка, які ўжо ёсць. Дзякуй вялікі за запрашэнне, за цудоўныя пытанні глыбокія. Мне было так вельмі радасна і цікава на іх адказваць. І вам дзякуй вялікі. Да сустрэчы. Да сустрэчы. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.